Малюнак гатовы, а тут дамалюю снегурка, будзе стаяць такі пасярод двара і ўсім усміхацца. Прывітанне ўсім! Ой, добры вечар, Палінка! Прывітанне, дзеткі! Прывітанне, Яначка. Я гляджу, ты наш зімовы двор малюеш. Як у цябе прыгожа атрымліваецца. Адчапіся, каму кажу! А з кім наш буслік размаўляе? Хто за ім гоніцца? Я нікога не бачыла. І я. Што ж такое? Ось прычапілася-то, а? Буслічак, прывітанне. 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 Буслік, а з табой усё добра? Ты неяк дзіўна сябе паводзіш. Ды дзе там? Добра. Я ніяк ад яго пазбавіцца не магу. Прабач, пазбавіцца ад каго? Ад пазяхання. Ну, ось і зноў. Ой. Знаёмыя сімптомы. Сімптомы? Ага. Я што, захварэў? Пакуль не ведаю, будзем гэта высвятляць. Калі ласка, Палінка, высвятляйце хутчэй. Яночка, будзеш мне дапамагаць. Я з задавальненнем. Ты, Палінка, галоўны доктар, а я твая асістэнтка. Дамовіліся? Так, трымай. Вось так. Дамовіліся. О! Так, пацыент Буслік, адкрыйце рот і скажыце, а што? Горлачка ў мяне не баліць. А раптам там гэтае пазяханне засела. Мы павінны паглядзець. Пачакай, Яночка. Спачатку мы нашаму пазяхаючаму зададзім некалькі пытанняў. Пачнем са сну. О, правільна! Я пазяхаю, калі спаць хачу. І Буслік таксама спаць хоча. Адкажы нам, даражэнькі Буслічак, ты, напэўна, учора дапазна ў камп'ютарнай гульні гуляў. А? Не, мне топа не даў. Як засеў за свае стралялкі, а вы ж яго ведаеце. Так. Тады мульцікі глядзеў амаль цэлую ноч, так? Ага. Не так. Усё было як звычайна. Я мультфільм толькі ў калыханцы паглядзеў і адразу ж спаць пайшоў. Ой, ну вось зноў. А, прачнуўся вельмі рана. Як заўсёды прачнуўся. А можа, ты стаміўся? Дакладна, стаміўся. Ага. На вуліцы перагуляў. У дзяцей такое бывае. Я на вуліцу наогул сёння не выходзіў. Якая вуліца? З мяне б усе дзеці смяяліся б, калі б убачылі, што я пазяхаю. Пазяхаю. Ну вось, і Янка смяецца. А ты калі свой пакойчык праветрываў? А на што яго праветрываць? На вуліцы ж такая халадзеча, ды і грыб можа ў фортку заляцець. Грыб не заляцеў, а пазяханне дакладна да цябе прычапілася. Ну, якія будуць прапановы, як нашаму пазяхаючаму дапамагчы? Ну, калега? Я нават не ведаю. А я думаю, што дыягназ тут зразумелы. Ну-ну. У Бусліка недахоп кіслароду. Недахоп чаго? Кіслароду. Пазяханне можа напасці і на лётчыкаў, калі самалёт высока ў небе, дзе недастаткова кіслароду, і на альпіністаў. Калі тыя на вялізныя горы ўзлезуць, і там таксама кіслароду не хапае. Менавіта так. Запомні, Буслічак, і вы, сябры мае, што кісларод проста неабходны для кожнага з нас. Ён дапамагае нашым клетачкам добра працаваць. Значыць, арганізм Бусліка падаваў яму сігнал. Пачуй мяне, гаспадар, у цябе недахоп кіслароду. Так і ёсць. Я ўсё зразумеў. Я зараз і пакойчык праветру, а яшчэ на вуліцы перад сном пагуляю, каб свой арганізм кіслародам натавіць. Малайчына, і тады пазяханне цябе уцячэ. Хутчэй бы. Ой, ой, Яночка, ты таксама пазяхаць пачала? А можа, пазяханне ад мяне на цябе пераскочыла? Як гэта пераскочыла? Ты што такое гаворыш? Факт! І гэта так здорово! Полинка, што ж рабіць, каравул? Без панікі, калега. Гэта такая асабістасць нашага арганізму. Бывае, што мы капіруем тое, што робіць іншы. Вось ты скапіравала пазяханне Бусліка. Фу, а я, шчыра кажучы, крыху напалохалася. А я так парадаваўся, што мы, Янушка, будзем разам пазяхаць. І на вуліцу разам пойдзем свежым паветрам дыхаць і кіслародам наталяцца. Так. А хто мне паўторыць галоўныя правілы прафілактыкі пазяхання? Я могу, и я могу. Слухаю вас. Значит так, маленьким детям неабходна дастаткова спаць. Дадам 9-10 гадзін. Гэта раз. Потым не сядзець вечарам доўга ля тэлевізару ці камп'ютараў. Гэта два. Пакойчык абавязкова праветрываць. І на вуліцы свежым паветрам дыхаць і кіслародам арганізм наталяць. Гэта тры. Малайцы, і тады ніякае пазяханне да нас не прычэпіцца. А зараз давайте глядзець мультфільм. Не, Палінка, ты з гледачамі яго глядзі, а мы пабеглі. Куды пабеглі? За кіслародам праганяць пазяханне. Нікуды вы не пабяжыце. Пабяжым. Цёмна ж на двары. Давайте вось што. Пасля мультфільма мы разам з вамі на некалькі хвілін пойдзем на вуліцу. Дамовіліся? Ну, добра, дамовіліся. Глядзім, сябры мае. Глядзім. Заснулі. Зараз я іх у ложачкі перанясу. Але спачатку пакойчыкі кожнага праветру, каб лепей спалася. І вам раю гэта зрабіць, сябры мае. Добрай вам ночы і цікавых вам сноў. Палінка! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.